Дзень добрый. Мяне завуць Сашко Станіслав Вікторович. Я вучань 4 В класа. Дзяржаўнай установы адукацыі Азярцоўская сярэдняя школа Мінскага району. Дасціпны певень. Уладзімір Дубоўка. Прыйшоў аднойчы певень на гумно. Ды не адзін, з усёй сям'ёй курынай. Яго тады ўжо вабіла даўно. Не куча нават, а гара мякіны. Пакуль парадкі певень тут навёў, спяваў. Кукарэ, куды кока, кока. Лісіца ўраз падкралася з кустоў, схапіла пеўня і уцякаць з падскокам. Эх, певень думаў, згіну сам няхай. Ды хто ж цяпер мою сям'ю дагледзіць? А куры узнялі страшэнны хай, што іх пачулі ўсе, бадай, суседзі. Глядзі, глядзі, пачаў крычаць народ. Лісіца пеўня цягне ад Сымона. Пакуль ліса не скокнула праз плот, ёй певень раду стаў даваць з палону. Ты адкажы ім, певень жа не ваш, чаго казеліць на чужой зрэнкі? Лісіца з радасцю спыніла марш, раскрыла рот, каб адказаць на енкі. А певень пырх і да сваіх курэй, ды як яшчэ у падлёт, распяўшы крылы. Лісіца кінулася ў лес хутчэй, бо каля плоту забразджалі вілы. Дзякуй за ўвагу!